Вітаю ўсіх, гэта беларусацэнтрычны праект «Пара». У апошнія часы многія каментатары пісалі запрасіць Зянона Пазняка ў гэтыя смутныя, незразумелыя часы, каб апісаў сутнасць працэсаў, да чаго нам рыхтавацца. Мы павінны ў гэтым цяжкім часе выжыць і сустрэць нашу свабоду з адкрытым тварам. Вот так будзе. У гэтым відэа будзе не толькі пра сутнасць працэсаў, а нават прагучаць прыкладныя тэрміны, калі ў Беларусі здарыцца пералом. Напэўна, ніхто не можа даваць ацэнкі лепшыя, чым Зянон Пазняк. Вы памятаеце 2020 год, за дні да выбараў, калі ён напісаў сутнасць працэсаў, што будзе, наступствы, усё так і збылося. Чалавек з неймаверным досведам. Я думаю, што гэтае відэа вам будзе вельмі цікава паслухаць. Перш чым паставіць для вас эксклюзіўнае відэа з удзелам Зянона Пазняка, патлумачу, што вялікая гутарка запісвалася для перадачы карані праблемаў на Белсаце. Я думаю, вам цікава будзе паглядзець эту гутарку. Перадача выйдзе на Белсаце, тэлевізійная версія 29 жніўня а 8 вечара, а версія ў Ютубе з'явіцца а 7 ранку ў суботу. Хто хоча паглядзець, я думаю, вы не пашкадуеце. Глядзіце до конца, ну так і будзе. Калі ласка, каментуйце. Змяніліся алгарытмы YouTube і дрэнна раздае беларусацэнтрычны контент, так вам скажу. Патрэбная ваша падтрымка. Ну і карыстаючыся магчымасцю, заклікаю тых, хто знаходзіцца за межамі Беларусі, каму бяспечна. Хто не мае фінансавых складанасцяў, вы можете падтрымаць проект «Пара» донатам. Мы закупаем за гэтыя сродкі тэхнічнае абсталяванне. Вось фон за мной, паглядзіце. На Макаёнка 9 ад зайздрасці просто трясуцца. Грошы ідуць на тэхнічнае абсталяванне, каб рабіць лепшымі нашае відэа. Зараз я вярнуся да сутнасці. Што тлумачыць Зянон Пазняк? На прайшоўшым тыдні адзначаўся сапраўдны дзень незалежнасці Беларусі, 25 жніўня. 25 жніўня 91 года Беларусь стала незалежнай. Вось гэты нібыта дзень незалежнасці 3 ліпеня лукашэнкаўскі. Ну, калі з Беларусі пагналі нацыстаў, вярнуліся сталіністы, ну это так сабе незалежнасць. Ну вот вярнуліся сталіністы, якія мільёны беларусаў рэпрэсавалі. Цвет нацыі закатавалі, знішчылі, забілі стрэлам у патыліцу, закапалі ў курапатах і ў месцах таму падобных. Ну, што это вот была за незалежнасць? Так, сотні тысячаў людзей трапілі пад дэпартацыю. Дарэчы, днямі прэзідэнт Азербайджана Аліеў назваў рэчы сваімі імёнамі, што Азербайджан у складзе СССР это была акупацыя, вот Аліеў, так, прыяцель, вельмі добры прыяцель Лукашэнкі, дарэчы, і Трампа, называе рэчы сваімі імёнамі. Дык што здарылася 25 жніўня 91 года? За некалькі дзён да гэтых падзеяў, гістарычных для нас, упершыню мы атрымалі незалежную дзяржаву Беларусь, была такая з'ява, як ГКЧП. Вось падзеі ў Віскулях, распад СССР, нібыта ўжо месяцы, як гэтыя падзеі мінуліся. Ну і рэваншысты вырашылі тут аднавіць СССР. Кіраўнік КДБ, там розныя генералы, і арганізавалі ГКЧП. Гэта ГКЧП падтрымалі многія камунякі, у тым ліку ў Вярхоўным Савеце БССР. А калі ГКЧП правалілася, то все, канешне, абдзелаліся і баяліся, што ж это з намі будзе. Так мы ж іх падтрымалі, а ГКЧП зазнала паразу. І Пазняк, Беларускі народны фронт, дзе на шале якога быў Зянон Станіславович, тады 24 жніўня, 25 жніўня 91 года скарыстаў эту сітуацыю і угаварыў, націснуў на гэтую камуністычную большасць у Вярхоўным Савеце і па сутнасці прымусілі гэтых камуняк надаць дэкларацыі пра незалежнасць Рэспублікі Беларусь канстытуцыйны статус. І так, дзякуй Богу, мы атрымалі незалежную дзяржаву. Калі б гэта не было зроблена, калі б не высілкі наўпростава Зянона Пазняка, і не ягоная палітычная хітрасць, маглі б не мець сёння незалежную дзяржаву. Потым, канешне, все прафукалі. Кебіш там пачаў вяртацца ў расійскія пенаты. На выбарах перамог Лукашенко. Вы ведаеце, што было, так? Рэферэндумы, змянілі нацыянальны сцяг, герб, падвязаліся пад Расею, стаўку зрабілі на расійскія энерганосьбіты, ледзьве сітуацыя не дайшла да катастрофы, не дайшла да вайны. Ну, взяли расейцы Беларусь пад стратэгічны кантроль, быў напад на Кіеў, добра, што атрымалі па носе і вывелі свае кантынгенты, былі проста вымушаныя з Беларусі. Сёння мы маем такія шансы.
Дык вось на што варта звяртаць увагу. Мне здавалася, што вось гэтыя вайсковыя вучэнні захад, да якіх засталося менш за 2 тыдні, ну, Зянон Станіславович кажа, не, нічога экстраардынарнага не адбудзецца з гэтымі вучэннямі, не будзе нейкіх шалёных кантынгентаў. Трэба сашыць, усе сошаць. Латвія, Літва сошаць, Украіна сошаць. Адпаведны зварот рабіла Міністэрства замежных справаў. Да межаў не набліжайцеся і будзем сашыць за кантынгентамі. Ну, калі што, ударым, вось такі намёк. І Лукашенко не зацікаўлены, каб тут зноў групоўка там 100 тысячаў войск пуцінскіх уводзілася, і зноў Беларусь узялі пад эфектыўны кантроль. А сашыць трэба за іншым, так? Вучэнне это так, это значыцца, будуць там новыя віды ўзбраення там спрабаваць, новыя тактыкі выпрабоўваць. Это вот такім чынам будзе адбывацца, лічыць Зянон Пазняк. А трэба сашыць за перамоўным працэсам. Па лініі Вашынгтон, Украіна, Крэмль. Тое, што сёння адбываецца, гэта не перамоўны працэс. Расейцы, вы ведаеце, днямі зноў удар па Кіеве, жудасны там, дронаў, балістычных ракет, больш за 600, так, запусцілі па Кіеве, ну, знішчалі цэлыя дамы, гінулі людзі. Што это за перамоўны працэс? Але Трамп змусіць Пуціна пайсці на перамовы. Проста стае прычыны, што калі так будзе працягвацца, як сёння, адміністрацыя Трампа цудоўна это все разумее. Гэта паслабленне Злучаных Штатаў Амерыкі, гэта все, это можа катастрофай скончыцца падзеннем заходняй цывілізацыі. Таму Трамп дзейнічае вельмі рашуча апошнім часам, так, і кожны дзень, каб паўплываць на Крэмль, змусіць Пуціна да перамоваў. Пуцін не хоча на гэта ісці. Якія тут могуць быць варыянты? Першы, як многія спадзяваліся, што дадуць Украіне наступальную зброю, каб біць па Маскве, Пецярбурзе, пайсці ў контрнаступ. Зянон Пазняк лічыць, што вот гэтага не адбудзецца, все баяцца ядравай эскалацыі. А вось варыянт прыдушыць Расію эканамічна, это вось гэтыя козыры ў рукаве Дональд Трамп мае. Вы ведаеце днямі, што супраць Індыі, якая закупляе расійскую нафту, былі ўведзеныя уже 50% пошліны, это все сур'ёзна. Задача стаіць такая, каб нафтадаляры Пуціну не паступалі, каб у іх не было магчымасці ваяваць. Яны будуць вымушаныя пайсці на перамовы. І тады у Беларусі, у тым ліку, ці нават асабліва ў Беларусі пачнуцца такія рэчы, такія пераўтварэнні, такія фокусы, у якія сёння многія не вераць, а гэта адбудзецца. Пераломны момант. Калі гэты пераломны момант можа здарыцца? А будучыня гэта можа быць нават у канцы этого года. Калі гэтыя перамовы пачнуцца, то першае патрабаванне павінны быць кантакты з захадам. Людзі павінны не стаяць па 10 сутак на мяжы, а павінны свабодна перамяшчацца, свабодна гандляваць. На гэта трэба настойваць. Канешне, гэта будзе праблематычна, скажам, але гэта праблема з'явіцца. Павінны быць адменены гэтыя эканамічныя санкцыі. На гэты час могуць быць санкцыі на ваенную некую прамысловасць, скажам, а так яны павінны быць усе зняты. Народ павінен уздыхнуць. І тыя арганізацыі, якія знаходзяцца пад санкцыі, людзі не могуць працаваць, не могуць выехаць за мяжу. Ось, таму за гэта трэба акуратна змагацца. Вот. Так што зараз такая сітуацыя, што залежыць ад таго, як мы будзем гатовыя. І трэба падрыхтоўвацца. Яно можа быць, ведаеце, як у Евангеліі сказано, ніхто не ведае, калі прыйдзе Христос. Можа сёння, а можа праз 1000 гадоў, але будьце гатовыя. Але вы сказалі пра канец года. Я не до конца зразумеў, што можа быць у канцы года. Ну, гэта не ёсць мой прагноз. Я проста прывёў як метафору, як прыклад, што это можа быць даволі і хутка. Рэальна это магло б, безумоўна, калі б была прашучая палітыка з боку Амерыкі і другасныя санкцыі, і ўсё, ну гэта наўрад ці будзе. Будзе перамоўны працэс, будзе то доўга цягнуцца, магчыма, яшчэ працягнецца і год, і болей, ўсё, але ён ідзе да таго, што Расіі будзе канец, яны нікуды не дзенуцца. І Пуцін са сваёй дактрынай вайны да канца, як кажуць, ён пацерпіць паразу, і пацерпіць паразу ўся эта Расія. Вот. Таму будзем да гэтага гатовыя, што гэта скончыцца ў нашу карысць.
Ужо праводзячы Зянона Пазняка ў таксоўку, я яшчэ раз перапытаў пра гэты канец года. Это ж 4 месяцы засталося, няўжо это вот тут пераломны момант будзе ўжо хутка. Колькі цягнецца з 2020 года сітуацыя ў Беларусі, колькі працягваецца вайна ва ўкраіне, няўжо хутка вот пераломны момант здарыцца. І Зянон Пазняк сказаў, што сыходзячы з працэсаў, з іх дынамікі, это аптымістычны варыянт, што канец года, магчыма, справа да года расцягнецца. У кожным разе хутка ўсё будзе вырашацца, і ў Беларусі вельмі пачнуцца сур'ёзныя рэчы. Ужо пачынаюцца. Што тут важна сказаць, што ўвогуле высветлілася нават для абывацеля, што Беларусь вельмі важная краіна, у стратэгічным сэнсе вельмі важная, стэйкхолдеры, геапалітыкі все звярнулі ўвагу на Беларусь. А сітуацыя была якой? Па сутнасці, перад нападам на Кіеў Беларусь была пад эфектыўным кантролем Крамля. Ну, калі Лукашенко кажа, што праз Кіеў з вучэнняў вярталі свае войскі расейцы, а ён нічога за гэтым не мог зрабіць, і па ягонай тэрыторыі расейцы як па прахадным двары хадзілі, ну, пра што тут гаварыць? Эфектыўны кантроль. Пашчасціла, што атрымалі расейцы па носе і былі вымушаныя вывесці свае кантынгенты, як бы не стала гэтага эфектыўнага кантроля. Лукашенко, канешне, ён тут працаваў на карысць Крамля, кляўся ў сяброўстве, забяспечваў вайскова-прамысловы комплекс, смактаў з Расіі грошы. Ну ён, там разумеюць у Крамлі, што ў момант X это ненадзейны партнёр. Ён ужо там пэўныя планы не выконваў, калі спрабавалі на беларуска-украінскай мяжы год таму, трошкі больш, распаліць пажар. А ён это все патушыў, эту справу, разумеючы рызыкі для сябе. У Крамлі это все разумеюць. І галоўны вораг Лукашэнкі, таксама пра это сказаў Зянон Пазняк, это прарасейская пятая калона. І Лукашенко гэта все ведае. Ён перайграў расейцаў з выбарамі. Не змаглі яго дэстабілізаваць, змог ён перапрызначыцца, ну проста было не да Лукашэнкі. І тут жа пачаў дзейнічаць, так? Для таго, каб была магчымасць балансаваць, захаваць уладу. Змог, здолеў прабіцца да кітайцаў. Сі Цзіньпінь, сакральны прыём у Пекіне. Ну, это вельмі сур'ёзная рэч. Тут ужо проста, ну, Лукашенко не ведаю. Дзе там Машэраў, дзе Лукашенко? Дзе там легендарны герой, знакамітасць халоднай вайны Грамыка, наш земляшок? І дзе Лукашенко пераплюнуў ужо это Грамыку, па-мойму. Адносіны з Кітаем сур'ёзныя, мяркуючы па ўсім. Вось ужо у Магілёве, там на Магілёўшчыне, Лукашенко там збіраў бульбу, пакаваў мяхі, зноўку ляціць на саміт ШОС, забыўся, як называецца населены пункт, зноўку будзе з Сі Цзіньпінем сустрэча. Паралельна, з пачатку зімы Лукашенко, я мяркую, што праз Аліева, пачаў закідваць вуды да Трампа, все, хачу сябраваць. І Трамп звярнуў увагу на Беларусі. Канешне, многіх проста бянтэжыць гэта, так? Высокапаважаны прэзідэнт, Трамп Лукашенко называе, і легітымізаваў Лукашенко, так многія думаюць, но это вельмі карысная рэч. Таму што стратэгі разумеюць, што хто кантралюе, хто ўплывае на Беларусь, той уплывае на бяспеку ў Еўропе, асабліва ў сённяшняй сітуацыі. Вот калі Беларусь пад эфектыўным кантролем Крамля, нападай на Балтыю, ідзі на Польшу, зноўку на Украіну нападай. Не пад эфектыўным кантролем Крамля. Все, этой агрэсіі проста немагчыма, Еўропа бяспечная. Все это цудоўна разумеюць. І асабліва Дональд Трамп. І таму гэтая актыўнасць, яна насамрэч для нас вельмі карысная. Лукашенко яна карысная, каб захоўваць уладу. Пакуль яшчэ ненадоўга, сябры. Не буду ўдавацца ў гэтую тэму, это ўжо наступны будзе крок, але, ну вы ж самыя бачыце, вот гэтыя размовы, што я такі здаровы, быў у жаласным стане, зараз паздаравеў, але вы ж разумееце, што это все ненадоўга, так? Это все размовы, это пустое. Яму вот пратрымацца б, захаваць уладу, магчымасці для манеўру, для балансу і так далей. Нам это выгодна, што вот ёсць шансы захаваць суверэнітэт Беларусі, што Беларусь захаваецца, і потым можна будзе рэалізаваць перамены ў гэтай Беларусі на карысць усім нам. Выгодная сітуацыя. І вот такая развязка і фокусы пачнуцца вот падчас пераломнага моманту, калі будуць сапраўдныя перамовы і з пазіцыі сілы, я перакананы, амерыканцы будуць гэта праводзіць. І такія самыя спадзевы у Зянона Пазняка, я вам перадаў гэтыя спадзевы. І не буду казаць, што напярэдадні пераломнага моманту, але вось
перад пераломным момантам Зянон Станіславович мае для вас пасланне. Вот это пытанне ўжо, это слово аскоміну многім набіла, перамены ў Беларусі. Вот ад чаго гэта залежыць? Это залежыць конкретно гэта залежыць ад войны на Украіне. Трэба дапамагаць украінцам. Хто можа, хто малады, трэба ехаць і ваяваць. Там шмат ваюе беларусаў. Шмат. І полк Каліноўскага, там і другія арганізацыі новыя. Яны ваююць і ваююць добра. Так вот, хто можа, трэба ехаць дапамагаць украінцам. Трэба ваяваць, бо гэта і наша свабода, гэта і наша вайна, і наша будучыня. Хто не можа, то трэба падтрымліваць украінцаў у беседах, у пісанні, калі хто піша, у меркаваннях. Трэба ствараць фон, умовы, праўды украінскай і беларускай. Трэба гэта ствараць. Гэта праца на будучыню. Гэта працэс. Нічого адразу не бывае. Вот это раз нешта стварылася. Таму трэба да гэтага прызвычаіцца. Паўтараю яшчэ раз, што мы 200 гадоў былі пад акупацыяй, і кожнае пакаленне змагалася за свабоду. У нас было 5 паўстанняў у 19 стагоддзі. І нарэшце мы яе дасягнулі ў 18 годзе. Потым ізноў страцілі, ізноў геноцид пачаўся, ізноў дасягнулі. Ізноў у нас праблема, але ў рэшце рэшт мы яе дасягнем канчаткова. І вот мы стаім на парозе зараз. Толькі правільна сябе паводзьце, шануйце адзін аднаго, шануйце Беларусь, шануйце незалежнасць, шануйце мову, культуру, все. Это так проста. Там можна захоўваць у сям'і, у грамадстве. Вот. І ведаеце, хто наш вораг? Расія і яго рэжым лукашысцкі, які праводзіць гэтую расійскую палітыку геноциду. Таму не трэба быць разумным, не трэба падстаўляцца пад чужыя кулі зараз. Нам трэба выжыць у гэтай сітуацыі, сустрэць нашу свабоду. А тады трэба дзейнічаць хутка і рашуча. А гэта ўсё абваліцца. Рано ці позна, но абваліцца. Перажываем цяжкі час. Таксама сказаў мне на развітанне Зянон Пазняк. Ну, нельга не пагадзіцца, пацвярджаю, што час цяжкі, але гэта ўсё мінецца. І ў гэты пераломны момант, калі ён здарыцца, ведаеце, што апынецца? Што дамінантная большасць беларусаў, у тым ліку тыя, якія там знаходзяцца ў структурах рэжыма паднявольнымі рабамі, апынуцца людзьмі абсалютна беларусаарыентаванымі, якія хочуць жыць у незалежнай дзяржаве і ўплываць на сітуацыю ў гэтай дзяржаве адэкватна. Народ вельмі разумны, народ працавіты, вельмі шмат такіх вот плюсаў ёсць у беларусаў, за кошт якіх можна будзе выехаць. Плюс мы зараз ведаем, ужо шырока ведаем, абывацель ужо разумее, так? Датычна важна стратэгічнага месцазнаходжання Беларусі. А гэта ж усё можна канвертаваць у сур'ёзны эканамічны поспех. Транзітная дзяржава, все это можна выкарыстоўваць. Часы зменяцца, вуглевадароды не будуць настолькі важнымі. І датычна нават карысных выкапняў. Неаднойчы я ў відэа размаўляў, зараз не буду спыняцца. Усё ў нас будзе ў парадку. І якой будзе Беларусь? А такой, што умоўны работнік ці работніца завода лёгка змогуць сабе набыць. Хай у крэдыт, але таунхаус, як у Маямі, так, і стабільна жыць. Любы аўтамабіль, можа быць там не якой-небудзь Бентлі, але добрую машыну, спакойна, стабільна пачувацца. Канешне, праблема з людзьмі, канешне, вялікі ўдар па дэмаграфіі, але мне здаецца, што беларускі народ зможа пераадолець і гэту вельмі цяжкую праблему. Хоць перад тымі часамі, калі здарыцца пераломны момант і можна будзе будаваць сапраўды перспектыўную дзяржаву, но яшчэ могуць здарыцца небяспечная сітуацыя ў Беларусі. Я чакаю вашых каментароў, як будуць разгортвацца падзеі ў нашай краіне з вашага пункту гледжання. Ці чакаеце вы, што гэты пераломны момант ужо можа здарыцца даволі хутка? Да сустрэчы.